Вечар зямлю точыць, гэй нам, гэй, жаніцца хочуць, гэй нам, гэй. Святая Пакрова дык пытаецца у Воздвиженки, ці ўзышло ж на поле жыта, а яна будет хадзіць па полю ды аглядаць, зямлю лісцем абсыпаць, па возеры будет снег, пчолак мёдам надзяляць, старых бабак кіёчкамі, сярэдніх сыночкамі, а нашу ж маладзёж вяночкамі. Добры дзень усім гасцям, і гудскім, і галбейскім. Прыйшлі Пакровы і пытаюцца: да зімы ці ўсе гатовы? Гатовы! А зімовыя рэчы ўсе прыдбалі? Прыдбалі! А урожай добры вырасцілі? Добры! А на зіму дбанна схавалі? Добра! А вось зараз хто ўлад Валодзю адкажаць, ад мяне хустачку зараз атрымаюць. Загадкі я буду казаць народную прымаўкі, а вы будете ўсе іх дапаўняць. На Пакровы дай сена, Карове! Пакровы зменяць пастухоўскі кнут ды палку на Дрова. На Пакровы усохне Дуброва. Жыта, там пад жытай вянкі вілі, а ад хлопцаў уцікалі, хаваліся, але ж яны ўсюды нас найдуць. Як найдуць, так яны ад нас гэтыя вянкі падбіраюць. Ну, а што ж нам тады рабіць? Ну, як же ж вянок свой? Ну, давай будзем тады садзіць, як яшчура. Яшчура пасадзім гэта хлопца на пянёк і, ну, сядзіць, а мы тады пяём. Вось, А давайце цяпер у яшчура пагуляем. А хто ж яшчарам будзе, хто хэнці мае? Ну, напэўна ж, Саша, ён і самы смешны, ды камедыянт неблагі. Яшчэ і вышчарка. Пэўна ж, не думарнік. Дык ашушкайце яго як трэба. Давайце дапаможам, кажух на найніцу адзенем. Ды метузом падперажыце. Может, уже 5 годов, ну, самое более 6. В школу не ходила, а это вообще больше. І хлопчык у іх быў такі, як я, так, яшчэ меншы. Дык яны нас паставяць у круг, много там было нас дзяўчат, можа якіх шэсць, можа восем. І это хлопчыка пасадзяць, это ён уже яшчур будзе. Это я добра помню. Ну, ён сядзеў где-то отдельно, ему надо было у кругу стоять. А мы там уже тады. Вот я нават слова запомнила. Сядзіць сабе яшчур, гей нам, на залатым крэсле, гей нам, на шчаслівым месцы, гей нам. Яшчэр зямлю точыць, гей нам, жаніцеся хочаць, гей нам. Бяры сабе панну, гей нам, ці што ў чаравічках, гей нам, ці што невялічка, гей нам, ці што ў атласе, гей нам, у сінім паясе, гей нам. А тады ўжо то яшчар павінен нейкую дзяўчыну выбіраць там. Я только добра не помню, ну что-то надо было скоренько ей хватать. Сядзіць сабе яшчар, гэй нам, гэй, на шчаслівым месцы, гэй нам, гэй, на залатым крэсле, гэй нам, гэй, яшчар зямлю точыць, гэй нам, гэй, жаніцеся хочуць, гэй нам, гэй, бяры сабе панну, гэй нам, гэй, ці што чаравічка, гэй нам, гэй, ці што невялічка, гэй нам, гэй, ці што ў атласе, гэй нам, гэй, у сінім паясе, гэй нам, гэй. Што, а зараз будзеце цудаваць, вянок выкупляць? Яшчар панок, аддай вянок, што я пляла, як я цвіла, ручкі, ножкі мазоліла, свайго вяночка не зносіла. А ты схадзі, пацалуй Сцёпку, я ж апекся з ім як трэба. Та-та-та-та-та-та, задания кончаются, ума не хапае. Ну давай по второму кругу, пробегися по залу. Только махай крылами, як петух, и кричи кукареку. И при этом приседай иногда, як утка. Давай. Не приседаешь, не кукарекаешь. Па парах разбярыся, ў ланцуг становіся. Раз, два, три, тягни! Каб цацу замацаваць, Покрутися разом пять! Па парах разбярыся, ў ланцуг становіся. Ну, А в чим є мару? Купить порошок Мару. Ці здзейсніцца маё жаданне? Такое? Абавязкова, бо звёзды абяцаюць удачу. Ці паеду ў сусветнае падарожжа? Ну, звезды опять наговорили, да, поедешь. Ці спасуе мне удача ў суперлото? Лото? Ну, да должна, по сути. Должна? Ці здам я прыкладна тэсты? Вучыся яшчэ, вучыся. Хто будзе ў гэтым годзе ў пары, а хто так, танчым разам кракавяк. Голову верни! Так, отдымаемся. Просто вітаемся. У вас розные, просто вітаемся. У вас разные боги. Просто вітаемся, у вас разные. Так, вітаемся. Молодцы, молодцы. Падушачка, падушачка, моя пуховая, дзяўчыначка, дзяўчыначка, моя маладая, на пуховай падушачцы мякусенька спаці, з маладою дзяўчыначкай добра жартаваці. Сядзіць, яшчур, гей нам, гей, на залатым крэсле, гей нам, гей, пан калёсы точыць, гей нам, гей, ён жаніцца хочыць, гей нам, гей. Бяры сабе панну, которую хочаш.